Вялікі капучына, калі ласка. З вас 7 рублёў. А, мы прымаем толькі гатоўку. Толькі гатоўку. А што гэта? Калі аплата не карткай, тэлефонам? Не. Гадзіннікам? Не. Тут можна плаціць толькі гатоўкай. Гатоўкай? Ага. Гэта як бы грошы. Сапраўдныя грошы. Пачакай, я праверу. Так, вядома. Гэта гатоўка? Не, гэта гузік. А гэта? Гэта вечка бутэлькі. Трасца. Знайшоў. Гатоўка. А гэта пячэнька. Прабачце, калі ласка, у мяне наступны кліент. Кава. Прабачце, але я не магу. Вітаю, спадарыня. Ну што ты, гаротны, пабіраешся? Ды маю я грошы просто. А нормальных няма? Маю на тэлефоне. Ай, ты голова двавогі, де я куплю табе? Што, правда? Так, стой, чакай. Чула, вы тут толькі гатоўку бераце. Так, усё правільна. Гані сюды, шмага белабрысая. Што, сур'ёзна, зноў? І капучынку. Капучынку мне, калі ласка. І капучынку гаротнаму. Так. А мне макіяту зваргань. Макіята? І на малако мне не эканомі. Ведаеце, у макіята звычайна няшмат малака. Няхай будзе шмат, добра. Як пажадаеце. Кажа бабуся, што рабіць, а?